Вітаю, сябры, мы з вами не бачыліся ўжо, напэўна, недзе 1,5 месяца. І на гэта, паверце, ёсць свая прычына. І вось у чым гэта прычына, вы зараз убачыце самі і зразумееце. Что третья стена пошла. Тут у нас не шмат. Советское кино про пригоды Шурика, там где он выразал этому самому морду. Оба. Но... Оп! Чаровництво. Маленько. Ну что ты маленько? Что? Кто-нибудь придумаешь клей, які не такі мерзотные. Ну. Ха-ха, ты что клеишь, ты вся такая... Ну, давай шпалерами на печку что-нибудь. Давай. Давай. На картинках. Так, где ж такое? Режем. Где режем? Опа. О. Ну, стоп. Да ты шо? Чисто National Geographic. Welcome to хутор. Значит что? Мы зашили... Значит, мы зашили 3 листа. Знову таки по узровню печки знову питання, що там воно ущільно з этим з листом. Тут ось така дірка, нечто будемо думати, да? Нечто може зашпатлюємо, може буде плінтус який, нечто, ну ті, нечто красиві придумаємо. Потім. Все зашили. Я намалював це сам, видите? Это я заробіў, значит, схему для сябе, як выглядаюць, дзе знаходзіцца, значит, у сцяне, дзе знаходзіцца профіль, для того, каб у будучыні, калі мы ўсё заклеім, каб ведаць, куды трэба то самое укручвацца, калі там павесіць, трэба будзе там які тэлевізор, ці там карціну, ці што, каб не ў гіпс, не ў пенопласт, а ў профіль круціцца. Што мы вырашылі? Значит, эта сцяна мы зашпатлюем зараз серпянкай і значит, праблема у тым, што вось гэтыя шэрыя шпалеры, якія ў тым пакоі, яны вось проста бачна, яны калі проста вось на гіпсакардон ўсё роўна і бачны. Заўважна, што дае гэту шэрасць. Ну, если бы белого не было, может быть, не было бы бачно. Ну, можа, калі белага не было. Ну, Потому что здесь все выглядае все равно, типа, что там нечто нібыта ёсць, і мы подумали, можа. Нам, конечно, в комментариях написали, усё зашпатляваць. Дякую, можете приехать и усё зашпатляваць. Я гэта рабіць не буду. Ну, потому что гэта, блин, это, мне здаецца, просто куча лишней працы. Мы зафарбуем белый. Мы купим самую простую акриловую фарбу. Значит, грунтовка, фарба. Зразумела, перед гэтым я зашпатлюю. Это все будет беленькое. А потом на белое. Мы еще раз, напевно, загрунтуем. Так? Еще раз грунт. И уже сверху мы наклеим шпалеры. Для этого мы зробим хутка. Как можно было нарэшце эту шафу уже назад присунуть до стены. У нас тут уже некая простора все это вызволилось. Вот. Так что я вот сегодня пошел эту стену робить. Зараз зашием, ну и будем далее робить. Если покуль Катя там фарбовала стену, я тут змагаюсь с этой сантехникой. Стоите. Ну, тут темновато, але ў чым лойка, прыцей набыў я вялікі адразу, это самое, шланги 2, шланги подводки, и буду напрямую подрубать, вось тут у меня есть 2 краны, с холодной сгора, где другие сховался? Где там сховался, короче, он там есть.
Карацей, там и другие. Я думаю, можно залучить, можно было и пластик бы сюда вывести. Карацей, я таки подумал, что оно все равно в шафе. Просто рубанул одразу метровый этот самый шланг на подрубание. Тут у нас будет умывальник. И, значит, на его вот такие клапан. О. Ну, я його буду комбінувати з звичайним білим тим самим комплектом підлучення. Ну, якою це саме буде тут сифон звичайний, звичайна трубка. Ну, я думаю, що воно підійде. Тобто просто буде отак от умантолюватися. Ну, тут, зрозуміло, умивальник стоїть. І ось уже тут буде звичайний білий сифон стоять. Ну, ось, ніж колупаю, тут дірки роблю. Що ми поспіли зробити? Значить, Катя пофарбувала стіну, але так складується зараз у нас обставини, що короче, планували сьогодні це все доробити, завтра їхати в Мінськ по важним справах, але змінилася ситуація, і нам уже сьогодні терміново треба їхати, тому ми вже не доклеїмо. Покуль я за сьогодні поспів уже підлучити умивальник. Ось ви глядите, що тут труба. Это, в принципе, тут буде екран. Да? І от буде екран, який буде зачиняти це все. І ось труба ровненько там під екран повинна нібито зайти. Значить, там з підлучення труба заходить сюди. Тут я вже понаставив папір і те саме хімія. Короче, глядите, все ок, все притиснулося, тут гайка, это ж клапан донний, давайте я вам покажу, ось он, донний клапан, ти натискаєш, ну, якби все просто, водичка пошла, все, водичка йде. Значит, самый звычайный, меньше за 10 рублей, опранається на гэта нібито латуневый, это самое, не латуневую трубу, опранається, я не ведаю, это, напевно, 32-я, она по диаметру, чи 40-я, чи 32-я, напевно, все-таки 32-я. Потом є сифон самый звычайный, гибкая подводочка, у каналюгу, и вон туди пошла труба, тут яна не выходить, все под 90 градусов, у сенсі 2 по 45. Тут у меня два таких тройнички. Чому я замянил вот этот тройник? Тому что мне не подобалось, что з ванны тут стоял тройник под 90 градусов, и мне здавалося, что з ванны оно вельми повольно стекает, тому что оно под 90 градусов бьется вот так. Поток у трубу, и он разбивается. И туди йде, хоча злив повинен йти направо. Тому я якби накерував злив, щоб воно тепер прямо адмислово йшло по трубі ось сюди, у канальову. Ну, в принципі, що? Один, що ще тут з комплектом старі ось гэты підлучення ванни, і воно криху підсякає. Магчыма, зноў там я, калі замайстраваў всю сістэму, можа там нешта падзёргаў, можа там якая гумка дзе выскачыла і трэба зараз яе назад паставіць. Так што буду зараз это самое подкручивать. Ой, поломалася! Это у меня звалилась эта самая стабилизация. Ну, бачите, що там круплить. Ось, тут трэба, напэўна, будзе зараз пааткручваць і зноў пазакручваць. Ну, так, в принципе-то, вельмі падабаецца, вельмі утульненько. Тут месца будзе. Тут ось такое люстэрка, гэта я. Усім здароў. Мы ж потым тут будзе асвятленне, калі люстэрачка. Крацей будзе прыгожа. Все, давай тады зачыняемся. Ось можна чпукі зрабіць. Ну, мне падабаецца. Жонка вельмі хацела, каб конкретно тут быў у нас такі донны клапан. Дык карацей спіна, правильно? Ну, такой это до спины. Да. Самый сакральный момент. Таты забирать ложек перший. То у всіх, звичайно, коли, значит, дитя нараджається. А що за на них не підходить? Що за ваджаєн? Что это такое? Оно же не сюда. А что это такое? Что? Ну, оно там повинно быть. Ты разумеешь? И бабай прикрутил. Я накручиваю. Галя, у нас отмена. Такой самый сакральный момент. Это сбирать дитячий ложек. Потому что, звичайно, як бывает, что
Маці ляжыць у роддоме. Тата хутчэй за ўсё набухваецца. Давайте будем честными. Да, давайте будем шчырымі, сумленнымі, а потым, значыць, это самае. А потым у бадунах ён збірае першы ложак. Каб жонка прыедзе з дзіцём, ну, кстати, ён забярэ. Каб было што паказаць, вось я, тыпу, тут 3 дні збіраў ложак, быў заняты. Так што мы трошкі вырашылі зрабіць гэта раней. Объедаю. Алька, кто там? Кто там, Алька? Кто там? Добрый вечер. А что вы тут подсели? Что на двор не пускаете? А чего? Что брешете и бегаете, как дурные, да? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Что там, Ахова? Ахова детей. Один охотник, один другой охотник. Там лежите. Ну вот, сябры, я думаю, что вы еще правильно зразумели. У нас с Катей народилась дочка. Мы назвали яе Вера Евгеньевна. І ну гэта быў сакрэт полішынеля, тое што Катя цяжарная. Просто мы з ёй неяк так дамовіліся. Ну не буду, я просто не буду яе здымаць, яна не будзе трапляць у кадр. Я не буду гэта прям хадзіць усім распавядаць у сэнсе ў відэа, а так у тым жа тэлеграм-канале Рудзі усе ведалі, я заўсёды пісаў, што вось мы там мы цяжарныя, вось у нас там такі-то месяц, там музей. Ну, я нейкія падрабязнасці больш пісаў. Вось, а канкрэтна ў відэа мы гэта не дадавалі. Ну, вось, не дадавалі ні з нейкай там супер мэты, супер ідэі, забабонаў ці чагось такого. Просто каб менш вакол гэтай, ну, каб все было больш спакайнейшае, каб жонка была спакайнейшая, каб вакол гэтай мы не было акцэнту вакол гэтай цяжарнасці, і каб у нас гэта ўсё працякала лягчэй, і мы вырашылі гэта рабіць так. Ну і вось 6 чэрвеня нарадзілася дачка. Пасля гэтага мы былі тыдзень у Мінску, таму што там былі бюрократычныя пытанні, пакуль атрымалі пасведчанне аб нараджэнні, пакуль там розныя рэгістрацыі па месцы пражывання, вось гэта ўсё там, вы ж ведаеце, новы грамадзянин нарадзіўся, і калі новага грамадзяніна трэба, это самае, ва ўсіх інстанцыях трэба адзначыць. Ну і на гэта ўсё трэба час, і каб мы былі на хутары, гэта туды-сюды трэба ездзіць, а яшчэ ў нас не было цалкам разумення, што такое дзіця, і мы не былі ўпэўнены, што мы зможам, напрыклад, зноў-такі з хутара ездзіць там у Мінск па патрабаванні зноў назад. Таму мы вырашылі спачатку вырашыць усё там. Дачакаліся там першага візіту медсястры абавязковага, якая глядзіць і умовы, і дзіця, першыя агляды, станаўленне на ўлік. Ну і ўжо пасля гэтага спакойна, з картачкамі, з рэчамі, з сабакамі, якія, дарэчы, таксама жылі па розных. Там з намі была толькі Аля. Калі мы там, я быў у раддоме разам з Кацяй, там увогуле мой добрый таварыш прыходзіў Алю самы выгуліваў, у яго былі ключы ад хаты. Піліп быў у цешчы з цесцем на 2 тыдні, ён там у водпуску умоўна ў санаторыі, яго там кармілі мясамі і кашамі, там добра жыў. Вось. І мы, значит, з усім гэтым кагалам вярнуліся сюды, і вось сёння, а што сёння за число якое? Карацей, сёння ўжо ліпень, 8-9, я ўжо ў гэтых чыслах я ўжо заблытаўся. Карацей, пачатак ліпеня. Недзе зусім хутка выйдзе гэта відэа, так што вы там, я думаю, што плюс-мінус пару дзён. Відэа атрымаецца невялікае, яно было хутчэй уводнае, таму што пасля такога перапынку паказаць адразу ўсё, што мы тут нарабілі шмат. Ну як, адносна, канешне, там
я набыў новую касу, я вам гэта пакажу ў наступным відэа. Я перанёс крыху кухню, пераварыў там те самае падачу вады холоднай гарачай. Цесть прыязджаў разам і разам з ім, пакуль Катя была там, скажем так, на тэлефоне, мы там усе былі, мы прыехалі сюды з цесцем, цесть дапамог. Ён абшыў у кухні 2 сцяны, пакуль ён абшываўся 2 сцяны, я, значит, пераварываў кухню саму, то бок нарабілі. Зараз я тут бяруся, электрычнасць пачаў пакрысе, ўжо набылі першыя там 10 метраў правадоў прыгожых пад рэтра. Это такая даволі зараз папулярная тэма, это вітыя правады пад рэтра. Вось, іх буду працягваць, там перш пачнем з ваннай, з туалета. Карацей, гэта ўсё мы вам пакажам, але мы вам пакажам гэта ўжо ў наступным відэа. Я не буду ўжо ў гэта суваць, таму што тут і так таймлайн паўтара месяца. Вось тое, што вы ўбачылі, гэта ўсё, што мы пакрысе наздымалі за 1,5 месяца. Вось, што не будзе, што, хадзіць вам дачку паказваць. Это каму, вось, давайте, каму гэта дзеці для чужых людзей усе аднолькавыя. Я думаю, мы пакажам, але так, чтобы акцэнтаваць, што вот, глядзіце, дзіця. Это ж для нас яно дачка любімая, для бабуляка, для ўсіх астатніх дзіця і дзіця. Яны ўсе аднолькава крычаць, аднолькавыя такія вось усе скрумчаныя. Вось. Так што ўсім вялікі дзякуй, што чакалі, і зараз вядома, што відэа ўжо наступнае будзе не ў разрыве 1,5 месяца. Вось я вам можу заняць за бліжэйшыя дні. Тут зараз такое надвор'е, бачыце, дажджы, нешта гаўно адно. Это самае. Дажджы туды-сюды, я ўжо наздымаю нейкі там агулам. Наздымаю, што пакажу. І пра касу, і пра касьбу, і пра хату, і пра рамонты, што мы набылі, столькі ўсяго набылі, столькі ўсяго прыехала, столькі ўсяго буду рабіць. Ой-ой-ой, ацяпленне пачынаецца. Ой, карацей, будзе што паглядзець, будзе вам на што паглядзець, паторкаць пальцамі, казаць, я ўед зноў, ты ўсё неправільна зрабіў. Вось, і спадзяюся, што галоўна, каб яно працавала. Так што шмат усяго наперадзе, ўсё. Буду вас чакаць наступных відэа. Дзякуй вялікі, што дагэтуль чакалі. Бух, удзі. То самае, што чакалі, чакаеце. І мы чакалі, каб вам не было часу. Відаеце, вось нарадзілася дзіця, не было часу нешта здымаць, не было часу, не было натхнення, не было настрою, таму што ўвесь час займаюся з нейкімі уладкаваннямі з дзіця, уладкаваннямі свайго жыцця, нейкага уладкавання. Вось я толькі зараз умоўна нармальна пачаў працаваць з гульнямі, з гульнявымі каналамі, выпусціў там одно відэо, гульнявыя навіны вярнуў. То бок я толькі ўваходжу ў гэты стан працы, і толькі зараз, вось, бачыце, нагаварыў вам на 6 хвілін. Нехта скажа, хопіць гаварыць, хопіць гэтых гаварыльні, давай нам. Дзеянне будзе ў наступным відэа, а гэта такое, тыпу просто разарваць вось гэта маўчанне і паказаць, што мы тутака, усё ў нас добра, у нас усё цудоўна, і з пазітывам глядзім будучыню і будзем вам паказваць, што ў гэтай будучыні будзе ў нас разам. А вось, так давай пакажемся. Не пойдзем. Кажа, што холодна, не пойдзем. Не пойдзем, так і не пойдзем. Дождь таму што. Вырашылі вам паказаць все ж таки, што мы зрабілі. Нам жа пыталі, навошта вам высокія сцены, дзверы? Вось навошта, таму што это дзіцячае. Мы зараз тут з Верай, мы тут спім, адразу она там ляжыць. Буся прачнулася. Вось. Значит, ложек. Вось гэта я толькі учора сабраў, тут дагэтуль просто камод стаяў звычайны, мы на ім тыпу там займаліся гэтым пеленаннем, гэтым усё. А зараз вось такі адмысловы камодзік набылі. Вось она тут спіць. Такая вот у нас, карацей, такі вось пакойчык. Такія дзверы, тыя самыя дзверы, где-то я іх прымантоліў, павесіў. Я не памятаю, што былі дзверы ці не былі на тое самае ў мінулых відэа. Ось, ліштву прикрутив. Карацей. Ось такий пакойчик. Все. До хутких зустріч.